Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Вельмі приємно, що ви вирішили зустріти сьогоднішній день у нашій компанії. І увогуле видатно, що у нас так много добрих сябров. До речі, здається, ми давно не розказували історії про незвичайне сябровство різних живел. Лесик. Добре, я зрозумів, що ти просиш відшукати, Кася. І не тільки я прошу, Вара, скажи. Сапраўды, історії сябровства усім подобаються. Добре, дайте мені кілька хвилинок. Коли ласка, а ми не будемо тобі перешкоджати. А покуль тихенько поглядим мультфільм. Але... Лесик, ми усі тебе просим. Ну добре, глядіть мультфільм, а я пошукаю. Вось такі наш Лесик малайчина. Ніколи не відмовиться виконати просьбу. Тишей, Варочка, Лесик нехай працює, а для нас уже мультик починається. Ну что, отшукал? Не сумнівайся, Кася. Кася попросила. Мы попросили. Ну, так. Ми попросили Лесика відшукати історію незвичайного сябровства живел. Бо такі історії усім подобаються. І гэта історія сподобається так само, бо я є герой. Лесик, чекай. Розказуй все по порядку, так цікавей. Коли ласка. Усё почалося з того, що у одним зоопарку мама видра народила цілих 5 дитянят. І одному малому, на жаль, увесь час не хапало матчиного молока. Ой, бідний малий, він завсюди був голодний. Без паніки, Вара. Одна супрацовниця зоопарку, яка вельми любить живел, звернулася у адміністрацію і забрала зовсім малюсеньке видрання додому. Ох, пошанцевало малому. З одного боку так, але Піп, так його назвала господиня, після зоопарка, де він був у великій компанії, засумував у одиноті. Знову проблема. Якую дівчина так само вирішила. У квартирі з'явилася маленька бенгальська котяня. І мали одразу знайшли агульну мову? Мінавіта. Навіть господиня здивилася, як хутко Піп і Сем, так назвали котика, посябравали. Діти, яны такі, люблять погуляти і погаризити разом. Праз некалькі месяцаў у доме з'явіліся яшчэ 2 жыхары – папугаі Сільвер і Ред. Аднак ні Піп, ні Сэм на іх асаблівай увагі не звярнулі. Може, гэта і лепш. Усё ж коты і птушки не заўсёды ладзяць. Магчыма, яны яшчэ пасябруюць, усе разом. Магчыма і так, Вара. А пакуль Піп і Сэм з задавальненнем бавяць час разам. Нават ядуць з адной міскі і спяць побач. У кампаніі ўсё рабіць весялей. А вось і не ўсё. Калі Піп прымае ванну, а выдрам неабходна плаваць, Сэм здзіўляецца і кампанію сябру не складае. Ну, правильно. Далеко не все котины любят воду. Цікаво, а хто больш няўрымслівы, Піп ці Сэм? Пакуль жывёлы былі зусім маленькімі, гарэзілі аднолькава. А цяпер Сэм стаў больш стрыманым і паводзіць сябе спакайней. Котяня стала дорослым, сур'ёзным котом. Ага, час ад часу Сэм нават можа супакоіць Піпа, калі той пачынае дурэць. Ну, просто як старэйшы брат. А калі Сэм стамляецца, то можа схавацца ад Піпа ў кардонку ці проста залезці высока і адпачыць. Кот, які гуляє сам по собі. Але не думаю, що Сэм довгий час обходиться без Піпа. Вядома, не. Сябры амаль неразлучныя. Дякую за цікаву історію Піпа і Сэма, Лесик. А мне дзякуй. Гэта ж я падказала Лесіку яе адшукаць. І табе дзякуй, Кася. Вось цяпер усё справядліва. А зараз... Зараз я прапаную адпачыць і паглядзець мультфільм, бо першы я прапусціў. Думаеш, мы будем спрачацца? Ніхто не супраць. Давайте глядзець. Як хутка мультик
мультик скончыўся. Але добраранак працягваецца. І зараз будзе відовішча не менш цікавае за мульцік. Гэта ты пра што, Лесік? Пра цікавае знаёмства. О, знаёмствы нам падабаюцца. А з кім будзем знаёміцца? Са смешнымі жывёламі, якія нават у цырку выступаюць. Лесік, ты запрашаеш нас у цырк? Не, у лес. Туды, дзе на волі жывуць адны з самых пацешных жывёл – яноты-паласкуны. Лесик, ты хочешь сказать, что у нас у Беларуси водятся яноты? Спачатку не вадзіліся. Радзіма янотаў-паласкуноў – Паўночная Амерыка. Ого, это вельмі далёка. Як же звяркі оказаліся ў Беларусі? Іх завезлі ў 1954 годзе з Азербайджана і выпусцілі на акліматызацыю ў прыпяцкім запаведніку. Як здорово! Янотикам у нас падабалася? Так, яны распаўсюдзіліся па ўсёй пойме ракі Прыпяць. Там звяркі знайшлі спрыяльныя для пражывання дубовыя, грабавыя і змешаныя лясы з вялікай колькасцю дрэў, у якіх меліся дуплы. Іх жывёлы прыстасоўвалі пад сваё жыллё? Менавіта. А я ведаю, што больш за ўсё падабаецца янотам. Яны вельмі любяць паласкацца ў вадзе. Яшчэ як любяць. Ежу, якую звяркі здабываюць па берагах рэк, азёр ці ў балоце, яны хуценька нясуць да вады і пачынаюць паласкаць. За гэтую звычку яноты атрымалі назву паласкуны. Правільна, Кася. А яшчэ яноты вельмі добра плаваюць. І гэты занятак таксама ім падабаецца. Ну і таленавітыя янотики. І плаваюць, і па дрэвах лазяць. А бегаюць яны хутка? Звычайна па зямлі жывёлы перасоўваюцца павольна. Але гуляць з янотамі ў даганялкі я б не раіў. Чаму? Таму што яны могуць развіць хуткасць да 20 кіламетраў за гадзіну. Ого! Выдатныя спортсмены, нічога не скажаш. І такія вясёлыя. Дзякуй за цікавае і пазнавальнае знаёмства, Лесік. Можа, запросім да нас у госці янотика? Ну, калі ты, Кася, не хвалюйся за свае рэчы, якія янот абавязкова памые. Асабліва, калі яны не будуць ляжаць на сваіх месцах. О, не-не-не, тады няхай яноты застаюцца ў лесе. А што калі... Лесік, уключай хутчэй мультфільм, а то і Кася зараз табе яшчэ што-небудзь даручыць. Лагічна. Кася, а ты не хочаш паглядзець яшчэ адзін мультфільм? Яшчэ як хачу. І гледачы за. Давай, уключай нам яго хутчэй. Сябры, а вы ўжо бачылі ў гэтым годзе першасветы? Так, я бачыла пралескі ў лесе. Яны такія прыгожыя. Прычым іх нельга рваць, таму што яны занесены ў чырвоную кнігу Рэспублікі Беларусь. Хочаш адправіцца паглядзець на першацветы, Кася? Абавязкова, інакш вясна будзе не вясна. Можам сёння пасля заняткаў прагуляцца ў лес. Вядома, разам з дарослымі. Сябры, а вы ведаеце легенду пра першацветы? Пра іх і легенда ёсць. Цікава паслухаць. Расказвай, Лесік. Калі ласка, аднойчы зіма старая са сваімі спадарожнікамі Сцюжай і ветрам вырашылі не пускаць на зямлю вясну. Нічога сабе, жах які! Усе кветкі напалохаліся пагроз зімы і не захацелі паказвацца. Адзіны першацвет рашуча прабіўся праз снежнае покрыва. Малайчына! Сонейка ўбачыла пяшчотныя пялёсткі маленькай храбрай кветачкі і сагрэла ўсю зямлю цяплом. І адкрыла дарогу вясне, так? Менавіта так. Дзякуй за цікавую легенду, Лесік. Цёплую і сонечную. Няхай і сённяшні дзень, сябры, таксама будзе цёплым і сонечным. А яшчэ карысным і паспяховым. Але самае галоўнае – вясёлым! А мы з вамі развітваемся, сябры. Толькі дамовімся пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца зусім хутка, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Не праспі!